Што Лукашенко кажа пра Марыю Калеснікаву? Чаму ён так спяшаецца правесці новыя выбары, а таксама які правал раптам паказаў высокі беларускі чыноўнік? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко загаварыў пра Марыю Калеснікаву, Романа Пратасевіча і свае сакрэтныя перамовы. Учора Лукашенко прымаў удзел у саміце БРИКС у Казані, дзе амаль увесь дзень раздаваў рознага роду інтэрв'ю, і нагаварыў ён там шмат чаго цікавага. Напрыклад, у гутарцы з журналістам BBC Стівеном Розенбергам Лукашенко заявіў, што, аказваецца, нават гатовы разглядзець пытанне пра памілаванне Марыі Калеснікавай. Марию Колесникову почему бы не выпустить? Колесникову? Да. У нас есть закон. Человек осознал свою вину. Если осознал, может, он внутренне не осознал, он обратился к президенту только, так как и у многих других стран, с просьбой о помиловании. Ну что ж, мы рассмотрим. Если будет такое обращение, я обязательно рассмотрю Колесниковой, как вы сказали, обращение. Праўда, калі Розенберг звярнуў увагу, што адносна Калеснікавай дзейнічае рэжым інкамунікада і з ёй не маюць сувязі нават члены сям'і, Лукашенко адразу пайшоў у атаку насуперак усім рэальным фактам. А почему вы Колесникову выделяете? Вы говорите, что у меня миллионы в тюрьме. Ну, потому что у нее нет допуск к своей семье уже давно. Какой семье? А где ее семья? Вы хоть знаете, вот, слушайте, я вас могу размазать, правда, извините за слово, в своих средствах массовой информации, показав, что вы даже не знаете, что за семья. Притом, он попросил отец посетить ее. Это семья? Хотя она отца, наверное, до сих пор и не знала. Ну, наши журналисты вам расскажут, что за семья. Ладно. Попросил отец, пожалуйста, иди, он был. Мы даже вам показали кадры, как он встречался с ней. Ну, было, по-моему, в средствах массовой информации. Покажите Стиву это. Мы не против. Когда это было, да? Да. Кто-то еще хочет из родных, близких посетить ее. Будет просьба, мы ее рассмотрим. Понимаете, там, возможно, такая семья, что им, может, и не интересно, как вам, посетить Марию Колесникову. Увогуле, у гэтай гутарцы было заўважна, як Лукашенко ухіляўся ад непрыемных для сябе пытанняў. Напрыклад, размову пра ядзерную зброю, якую ён не мае права выкарыстоўваць без узгаднення з Масквой, Лукашенко скончыў так. Вы не можете дать там указ на применение вот этого оружия. Да, без... Вот как будет применяться оружие, я вам не скажу. Скажу только одно, что без моего разрешения это оружие применено быть не может. Но если надо будет Беларуси, оно будет применено. Неужели вы не понимаете, что следует из этой формулы? Но, еще раз говорю, разговоры о ядерном оружии – печальная тема. Таксама Розенберг спытаў у Лукашэнкі пра яго сакрэтныя перамовы, якімі той хваліўся на дажынках. Але ж казаць, з кім менавіта вяліся тыя перамовы, Лукашенко катэгарычна адмовіўся і заявіў, што сакрэтнасць – гэта патрабаванне ягоных суразмоўцаў. Але размова, маўляў, была цікавая абодвум бакам, бо доўжылася ажно 4 гадзіны. Вы недавно сказали, что у вас были интересные переговоры, да? Интересные переговоры. Я вам не скажу, с кем. С представителями западных стран. Я знаю, что вы хотите сказать. Я вам не скажу с кем, потому что мы с этими людьми договорились, что это закрытые, конфиденциальные переговоры. Они очень осведомленные, толковые люди. Они попросились ко мне на прием. Я их принял. Гаворачы пра прадметам меркавання, Лукашенко таксама пазбег любой канкрэтыкі. Замест гэтага ён прадставіў сябе палітыкам сусветнага значэння, з якім прадстаўнікі Захаду нібыта спецыяльна прыехалі абмеркаваць геапалітычныя праблемы. У той жа размове Лукашенко зрабіў чарговы намёк Захаду. Маўляў, сам ён ніколі не быў за пагаршэнне адносін. Вось толькі Захад сам пайшоў на канфрантацыю, раптам увёўшы супраць Беларусі санкцыі. Праўда, далей пачаўся цырк, бо рэагуючы на заўвагу журналіста, што санкцыі ўводзіліся ўсё ж не на роўным месцы, Лукашенко выклаў сваю, зусім фантастычную версію пасадкі ў Мінску самалёта Ryanair з Романом Пратасевічам. У вас есть доказательства, что мои истребители по моей команде перехватили этот самолет? Слушайте, вы полные безумцы. Этот самолет летел в Вильнюс. Так? Так. Почему вы его не посадили в Вильнюсе? Ведь он развернулся над Вильнюсом и вернулся в Минск. Почему вы его там не посадили? Мне вот этого, где переговоры пилота с вашими диспетчерами Вильнюса и так далее? И вы, извините, что я в конкретику вас ввел. Вот ваши санкции. У вас была цель
надавить на Лукашенко, а потом вы придумали причины. Ужо праз пару секунд Лукашенко заявіў, што калі самалёт усё ж таки пасадзілі па яго загадзе, то гэта было бліскуча. Но если даже я этот самолет посадил, ну, мне надо сказать спасибо. Великая операция. Почему? Потому что мы не нарушили ни один пункт. Ни один пункт. Нас шантажировали, предупредили, что бомба в самолете. Факты мы вам положили на стол. Предупредили. Мы предупредили пилота о том, что такая информация. Предупредили. Дальше пилот выбирает, в Вильнюсе сесть или в Минске. Он выбрал Минск. Я при чем здесь? То есть, если даже так, как вы говорите, ну я просто молодец, я филигранную провел операцию. Что не так? Казкі ад Наталлі Эйсмант, смешная памылка чыноўнікаў і клопат пра бяспеку фальсіфікатараў. Беларускі цэнтр выбаркам сёння вельмі цікава аблажаўся. У афіцыйным канале ведомства з гонарам прэзентавалі лагатып прэзідэнцкай кампаніі 25 года. Вось такі, на якім напісана не 26 студзеня, а чамусьці 25 лютага. Праз 5 хвілін карцінку выдалілі і апублікавалі такую ж, але ўжо з правільнай датай. Але ж гэта цікавая памылка, бо раней хадзілі чуткі, што выбары адбудуцца менавіта ў лютым. Магчыма, так і было запланавана спачатку, але калі інфармацыя уцякла ў публічную прастору, Лукашенко вырашыў экстрана ўсё перайграць і прызначыў выбары на студзень. Ну і яшчэ адзін цікавы прыкол. Цяпер прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсмант чамусьці старанна робіць выгляд, што для яго дата выбараў таксама стала сюрпрызам. Маўляў, ён нічога не ведаў. Рашэнне прымалі самі дэпутаты. Беларускія дэпутаты і самастойныя рашэнні. Гэта ж оксюмарон. А что касается того, где и как это было сделано, я бы не искала здесь какой-то глубокой конспирологии, честно скажу. Так совпало, действительно, пока мы направлялись сюда, в Казань, когда мы летели, был подписан, было сказано об этом в Палате представителей, вот, наши депутаты решили и определились с датой. И действительно президент узнал об этом по прилету, как и мы все, как и вся белорусская делегация. Пазней пра выбары загаварыў і пераемнік Лідзіі Ярмошынай, кіраўнік цэнтр выбаркама і камуніст Ігор Карпенка. Ён паведаміў, што асабістыя даныя членаў выбарчых камісій не будуць публікавацца ў адкрытым доступе. Па словах Карпенкі, гэта звязана з пытаннямі бяспекі, бо, маўляў, пасля членам камісій паступаюць пагрозы. І ў гэтым ёсць свая цынічная логіка, бо такім чынам яны даюць зразумець членам камісій: фальсіфікуйце, малюйце патрэбныя лічбы і нічога не бойцеся. Мы вас прыкрыем. Акрамя таго, на гэтых выбарах не змогуць прагаласаваць беларусы замежжа, бо пасля таго, як у 2020 годзе шмат эмігрантаў з беларускімі пашпартамі прагаласавала супраць Лукашэнкі, беларускія ўлады вырашылі проста не адкрываць выбарчыя участкі ў сваіх пасольствах і консульствах. Ну і яшчэ крыху пра выбары. Існуе верагоднасць, што гэтая пяцігодка сапраўды будзе апошнім фокусам Лукашэнкі. Затым, калі сітуацыя ў Беларусі будзе такой жа, як і цяпер, ён можа быць і падбярэ нейкага пераемніка. Але ж чаму Лукашенка так нервуецца цяпер і так спяшаецца правесці тыя выбары? На гэтае пытанне цікава адказаў аналітык і палітолог Валер Карбалевіч. Ён звяртае ўвагу, што да наступных выбараў Лукашенка прасядзіць у крэсле не 5 гадоў, а 4 гады і 4 месяцы, і фактычна гэта датэрміновыя выбары. А такія выбары праводзяцца толькі ў выпадках, калі дзейны прэзідэнт не можа працягваць выконваць свае абавязкі. Лукашенка ўсё ж пакуль утрымліваць уладу можа, але баіцца пратэстаў, таму выбары пасярод зімы гэта яшчэ і халоднае надвор'е. Усё ж у -10 на вуліцы доўга не паходзіш. Другі важны момант, на думку Валера Карбалевіча, жаданне Лукашэнкі хутчэй перагарнуць старонку ў адносінах з Захадам. Такім чынам Лукашенка хоча паказаць Захаду, што ўсе надзеі на дэмакратычныя змены ў Беларусі марныя, і Захад мусіць змірыцца з той рэальнасцю, якая ёсць сёння, і пачаць кантактаваць з Лукашэнкам з чыстага ліста. Тым больш, што гэтыя выбары пройдуць ціха, без крыві і без атрымання кандыдатаў у прэзідэнты. Апроч гэтага, адсутнасць пратэстаў дазволіць казаць рэжыму, што і сам народ змірыўся, сядзіць задаволены і нікуды не лезе. Прасцей кажучы, такім вось ціхім пераабраннем Лукашенка хоча павысіць узровень сваёй легітымнасці. Ну і момант нумар 3. Раннія выбары Карбалевіч называе намаганнем Лукашэнкі хутчэй нейтралізаваць Святлану Ціханаўскую. Тады, маўляў, можна будзе гаварыць заходнім палітыкам так: няхай вы лічыце, што ў 2020 годзе яна перамагла, але яе кадэнцыя заканчваецца з новымі прэзідэнцкімі выбарамі. Ну і апошняя даволі важная прычына спешкі — гэта, на думку Карбалевіча, праблемы Лукашэнкі са здароўем. Лічыцца, што чым раней пройдуць выбары, тым у лепшым фізічным стане Лукашенка на іх будзе.
Пра што кажа і якую бяду хавае высокі беларускі чыноўнік. Першы віцэ-прэм'ер Мікалай Снапкоў зрабіў некалькі цікавых заяў. Спачатку ён паведаміў, што цяпер беларусы дасягнулі максімальнага заробку за апошнія 10 гадоў. Па яго словах, сярэдняя зарплата ў студзені-жніўні бягучага года склала амаль 2200 рублёў, альбо $687 у эквіваленце. Гэта атрымліваецца $590 на рукі. Здаецца, і сапраўды няблага, але, як звычайна, тут ёсць адзін вельмі важны нюанс. Калі параўноўваць зарплатай беларусаў 10гадовай даўніны, то трэба ўлічваць не толькі інфляцыю беларускага рубля, але і інфляцыю даляра. І вось што атрымліваецца. Сярэдняя зарплата ў жніўні 2014 года была на ўзроўні $622, альбо $535 на рукі. Але інфляцыя даляра за 11 гадоў склала 32,5%. Такім чынам, з улікам інфляцыі даляра сярэдні заробак у Беларусі, пра які кажа Мікалай Снапкоў, не толькі не вырас у параўнанні з 13 годам, але і скараціўся на 12,5%. Іншая заява таго ж чыноўніка выпадкова паказала катастрафічны правал беларускіх уладаў. Як заўважыў партал «Зеркала», Снапкоў пахваліўся, што экспарт у афрыканскія краіны за апошнія 8 месяцаў вырас ажно ў 4 разы і склаў $497 мільёнаў. Але ж калі паглядзець мінулыя даныя, то гэты рост на самай справе зусім не рост. У 2021 годзе экспарт у Афрыку склаў $480 мільёнаў. У 2022 годзе ўсяго толькі 200, а ў 2023 годзе, атрымліваецца, была проста катастрофа. Калі цяпер у 4 разы больш, то за студзень-жнівень мінулага года экспарт у Афрыку павінен быў быць каля $125 мільёнаў. І атрымліваецца, што на самай справе цяпер улады не ставяць новыя рэкорды, а выпраўляюць наступствы сваіх мінулых правалаў. Унікальнае фота Сяргея і Святланы Ціханаўскіх. 24 кастрычніка яны святкуюць 20-ю гадавіну шлюбу. Ці дакладней святкавалі б, калі б Сяргей быў на волі. З гэтай нагоды Святлана Ціханаўская запісала кранальнае відэа і паказала свае сямейныя фотаздымкі. Вось, напрыклад, зусім маладыя Сяргей і Святлана ў дзень вяселля. До сих пор не понимаю, как я могла согласиться на такую прическу. Вось Сяргей Ціханаўскі забірае з радзільні жонку з навароджаным сынам Карнеем. А вось, напрыклад, здымкі іх сямейных адпачынкаў. Корнею уже было 5. И однажды очень поздно вечером неожиданно звонок в дверь. Сергей возвращается из работы и говорит: собирайся, мы уезжаем. А я что, куда? У меня же ребенок один, как я его оставлю? А он уже все организовал, нашел, кто посидит с малышом, и мы поехали в Париж. И это было очень-очень романтично. Провели, по-моему, 3 незабываемых дня. Нагадаем, што Сяргей Ціханаўскі цяпер знаходзіцца за кратамі. Агулам лукашэнкаўцы прысудзілі яму 19 гадоў і 6 месяцаў турмы. Больш за год пра Сяргея Ціханаўскага невядома абсалютна нічога. Лісты ад яго і лісты яму проста не перадаюць. У якім ён стане і што ў яго са здароўем, ніякай інфармацыі проста няма. Фінал справы беларуса, які спрабаваў падпаліць будынак беларускай амбасады ў Вільні. Само здарэнне адбылося яшчэ ў красавіку 23 года. Тады мужчына падышоў да амбасады Беларусі і кінуў на яе тэрыторыю самаробную свечку з гаручай вадкасцю. На тэрыторыі пасольства пачаўся пажар, але не вельмі сур'ёзны, і агонь неўзабаве патух самастойна. У выніку мужчыну затрымалі і змясцілі пад варту, адкуль ён, як пішуць медыа, спрабаваў уцячы, але не атрымалася. Цяпер жа беларусу агучылі вырак. Літоўскі суд прыгаварыў грамадзяніна Беларусі да рэальнага турэмнага зняволення і даў яму 8 месяцаў і 15 дзён пазбаўлення волі. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы заўтра.